Вітаем, шаноўнае спадарства. З вами зноў шоу ваше, спадзяюсь, улюбёныя суды-перасуды і вашыя нязменныя вядоўцы Сандра І Наста. І Жужа. і Жужа. Так. І гэта ўжо наш трэці выпуск. Сёння у нас, як заўсёды, мы будзем чытаць гісторыі з Рэдзіту і вырашаць, хто жа ў іх гаўнюк. І не толькі з Рэдзіту. І мы ўсё яшчэ чакаем вашых гісторый. Так что, калі ласка, дасылайце нам. Ось, і таксама не забывайце подписываться на канал, ставить падабаечкі, писать каментары, якія заўгодна. І данасіць. Так, у нас ёсць Buy Me a Coffee. Так что, калі ласачка, скидывайце нам грошыкі, каб у нас паляпшалася абсталяванне і каб Жужы было што кушаць. Так, ціснем вось на гэта. Да. Так, Жужа? Да. Так, ну і дзеліцеся сваімі гісторыямі. Мы не верым, што у вас у жыцці няма ніякога крынжа, з якім вы не можете з намі падзяліцца. Камон. Да, тым больш, што гэта будзе ананімна. Так. Мы гарантуем. Так. Нават калі мы вас ведаем. Мы просто самі пакекаем, але нікому пра гэта не раскажам, Да. што гэта вы. Да, мы між сабой просто пакекаем. Добра, хто пачынае? Ну, давай ты, напэўна. Так, бо ты хіба апошнім разам пачынала? Да, мне здаецца. Ну, окей. So. Мне 17. Для кантэксту, як я нарадзілася. У маёй маці ёсць две сяброўкі. Я буду называць іх Амелія і Джесіка. Муж Джесікі здрадзіў ёй з Амеліяй, у выніку чаго яна зацяжарыла, але Джесіка даравала ім. Потым ён здрадзіў ёй з маёй мамай. Джесіка зноў прыбачыла яму і даравала маёй маці, што наводзіць мяне на думку, што яна, напэўна, самы прыбачлівы чалавек на планеце. Ну так, это так называется. Самый пробачливый. Гэта каб не пакрыўдзіць. Ну да. У любым выпадку мая маці настойвала на тым, што муж Джесікі мой бацька. Але ён заўсёды адмаўляў гэта, пакуль некалькі месяцаў таму не зразумеў, наколькі мы падобныя. Таму ён пахадзіўся на экспертызу ДНК. Аказалася, ён мой бацька. Такім чынам, у яго ёсць двое дзяцей ад дзвюх жанчын. Ён наведвае мяне прыкладна раз на месяц, але паміж намі ўсё яшчэ няёмкасць. Я чытала любоўны раман, калі ён сказаў мне, што я занадта маладая для гэтых кніг і што я павінная перастаць іх чытаць. Я сказала яму, што не буду, але ён сказаў, што я павінна яго слухаць, бо ён мой бацька. Таму я сказала, няма аліментаў, няма меркавання. І ён выглядаў пакрыўджаным. Ці было гэта занадта? Урыла. What do you mean? Ой, what do you think? Пачнем з таго, што я трошачкі ачмурываю за ты ўвогуле Санта-Барбары. Гэта пиздец. Што там просто тыпу 3 сяброўкі і адзін мужик. Две сяброўкі, адзін мужик. А, две толькі? Маці гэтай дзяўчыны і ягоная жонка. Не. 3. Ну, так я ж кажу, што там 3 сяброўкі. 3 сяброўкі, адзін мужик, яны ўсе разам там шосьці шуры-муры нейкія, ўсе з усімі там ебуцца. Ну, тыпу... Цяжкавата. Не, ну, сам факт просто, што ў іх такая Санта-Барбара, і яны, ведаеш, і мужик просто, я так разумею, застаўся з адной той жанчыны, тыпу, з якой ён быў... Жонкай, так. Так, ну, тыпу, у шлюбе. І ўсё, і просто яна яму, тыпу, ўсё гэта прабачыла. Ну, блядь, ужо б стварылі, я не ведаю, нейкую шведскую сям'ю, бо хоць дзяцей разам расцілі, каб бацька быў, тыпу. Ну, таму што, ну, так атрымліваецца, што просто адна жанатая пара, я не ведаю, ці ёсць там дзеці, і дзве яшчэ, тыпу, іншыя, те самыя, маці-адзіночкі. Так. Ну, типу, що це таке? І чоловік спотребилося 17 гадоў, каб пабачыць, што гэтая дзяўчына на яго падобная. Реально. І такі, ну ладно, давайте уже зробім тест. Да. І потім... Чому ніхто раней не ціснув, якби? Я так сам не розумію. Ну, типу, звичайно, просто это, ну, калі не адразу бачу, тому що там, ну, в очі, ось по вачах вельмі часто можна зрозуміти, що хтось, типу, подобний. Ці там, я не веду, форма носа. Ну, Камон, типу, яны тады пераспалі, но, якби, можна просто для упэўненасці зрабіць гэты тест, каб ведаць, твоё дзіцё ці не твоё дзіцё. Ну, да, типу, можна, прынамсі, было б зрабіць яго адразу, а тут Шелік
чакаў 17 гадоў, я так разумею, не плаціў аліменты ўвесь гэты час, і толькі цяпер ён з'яўляецца ў жыцці гэтай дзяўчыны, і такі, тыпу, не рабі гэта, мне не падабаецца. Я твой баця. Чел, што? Ну, гэтага недастаткова, каб указваць. Рэальна. Ты не выхоўваў гэтага чалавека, як бы, камон, я на баку дачкі ў гэтай сітуацыі, тому што я б сказала таксама, як бы, хто ты такі проста? Ну, рэальна проста нейкі рандомны чэл, па факце. Ну, тыпу, да, муж мацінай сяброўкі, але я не думаю, што яны там суперчаста бачыліся, ведаеш. Таму што, ну, маёй маці таксама ёсць сяброўкі, іх муж'я, ну, тыпу, я іх бачыла, тыпу, разоў 5 у жыцці. Калі раптам акажацца, што хтось з іх мой баця. І, ну, тыпу, ладно, па-першае, это немагчыма, па-другое, это самае. Але калі б? Ну, да, калі б, тыпу, чыста гіпатэтычна, то я б такая, тыпу... Шкандзёхай. Рэальна, проста, ну, хто ты такі, каб мне тут штосьці казаць, і ўвогуле, калі не было цябе ўвесь час у гэтым маім жыцці, то... Ну, ты спачатку павінен нейкую даверку атрымаць ад мяне. Ну, так. Неяк, ну, трэба паказаць, што, ну, ты сапраўды баця, як ну, бы, так, а не проста чэл, які дзесьці там штосьці засунуў, стрэльнуў, так сказаць. Ну, так, і нейкая павага, тыпу, не проста аўтарытэт, праз тое, што ён там, тыпу, старэйшы, і праз тое, што ён там, тыпу, умоўна баця, але, ну, тыпу, каб яна сама пачала яго паважаць. Так. Ну, карацей, да, чэлік, канешна, канкрэтна прашляпіўся. Што тут сказаць? Мужыкі. Ну, я тут і сказала. Зноў. Да. Так што, ну, капец проста. Вельмі шкада дзяўчок, калі шчыра, таму што я не ўяўляю проста, як гэтая ўся Санта-Барбара ўплывае на яе ўспрыняццё ўвогуле свету і даверу да людзей. То бок, ну, блін, мне рэальна яе вельмі шкада, і... Ну, я спадзяюся, што яна... Не так. Я думаю, што яна не засталася нейкая траўмаваная ўсёй гэтай Санта-Барбарай, таму што, ну, мне здаецца, што яна так не адказвала, ведаеш? Ну, так, яна з разуменнем адказала. Ну, яна такая, типу, няма аліментаў, няма выхавання, як бы, дарагуша, як бы, ну... Ну, яна, да, яна бачна, што яна цяміць, што яна не проста такая, типу, Ну, так, таму, але чэлі, канешне, ну, і жонку яго не шкада. Да, дарэчы, яго жонка, якая тупа яму прабачыла 2 зрады з рознымі людзьмі, і гэта яе сяброўкі. Як мінімум. 2 мы ведаем. Да, 2, пра якіх мы толькі ведаем. І тое, гэта яе сяброўкі, ну, то бок, бля, калі б мае партнёры штосьці такое учынілі, ну, проста... Дзверы там, ну, проста, всё, до побачення. Так што, рэальна, больш за ўсё, я нават не ведаю, каго мне больш за ўсё тут шкада, дзяўчо, саму 17гадовую, ці жонку, якой здрадзілі столькі разоў, а яна вырашыла застацца з гэтым чэлікам, усё яму прабачыла. Мне больш за ўсіх шкада жонку. Ну, напэўна. Дзяўчо? Ну, чаму дзяўчо павінна быць шкада? Ну, яна норм, я так разумею, жыла без бацькі. Ну, тыпу, да. За ўсё. Жужа, ты мне хочаш парваць кофту? Я не вспоминаю, што ёй чагосьці там бракавала, можа, быў нейкі іншы мужчына таксама ў яе маці. Дарэчы, да. Дарэчы, мы не ведаем. Вось, ну, і яна вельмі добрае стаўленне мае да ўсёй гэтай сітуацыі. Бабкі на стол. Ну, а потым рэальна. Пиздак свой. Бля, трэба менш это матюкацца. Да ладно. Потым будзеш рад свой адкрываць. Зяпу раздзяваць сваю вось гэта вось перад нармальнымі людзьмі, блин. Ой, ладненько, давайте... Другую гісторыю. Да, ну, мою першую. Да, Жуженька? Да? Добра. Учора ў дзень. Тут, ведаеш, няма ніякого выступу, тут просто адразу это самае, у пекла. Учора ў дзень, каля 12 гадзін, у мяне адбыўся выкідак.
Дарэчы, я яшчэ это самае праверыла ў слоўніках, як можна сказаць выкідак. У беларускай мове ёсць медычны тэрмін спарон. Я ўпершыню чула, карацей. А гэта у польскай, мне здаецца, таксама ёсць спароніць дзецка. Да? Спароніць. Ну, вось так. Магчыма. У мяне столькі моў у галаве, што я часам такая, да гэта, напэўна, з польскай, і потым такая гуглю, а гэтага слова няма, і я такая, божа, з якой гэта мовы? Да. Але мне здаецца, што так, параніла дзецка. Так, ну. Спарон. А, тыпу, што яна, ну, тыпу, выраніла яго літаральна. Ебаць. Можна і так сказаць, выраніла. О май гад. Окей. У мяне ніколі раней такога не было, і гэтае дзіця было такім жаданым, таму ўсё так свежа, таму пішу на эмоцыях. Майму мужу учора споўнілася 27 гадоў. Я 26 гадоў. Жанчына была цяжарная нашым з маім мужам дзіцём. Учора я была на 8-м тыдні цяжарнасці. Пазаўчора мы ўбачылі, як на экране мільгае прыгожае сэрцабіццё, а сёння я спустошаная. Я гуляла з нашым 2-гадовым дзіцём, калі адчула ціск унізе жывата. Неўзабаве я заўважыла крывацёк і адразу ж паведаміла мужа, што адчувае дыскамфорт і крывацёк. Неўзабаве я пабачыла тое, што, мне здаецца, было плодам, і я напісала яму: «Мне здаецца, я страціла нашага дзіця». Я хацела трымаць яго ў курсе і, мяркую, шукала нейкай эмацыйнай падтрымкі. Я спытала, ці можа ён прыехаць дадому, і ён сказаў: «Вядома, калі гэта тэрмінова». Калі гэта тэрмінова? Ён наче сумняваўся. Я сказала, што думаю, гэта таму, што праз боль і крывацёк я пачынаю адчуваць галавакружэнне, а наша 2-гадовае дзіця знаходзіцца ў гульнявым пакоі без нагляду. У нас няма ні сяброў, ні сям'і паблізу, якім я магла б патэлефанаваць і якія прыехалі б хутчэй, чым мой муж. Мне давялося прыбрацца, паўсці ўніз па лесвіцы, каб прыняць парацэтамол, прыгатаваць сыну абед і потым пакласці яго спаць. У гэты момант майго мужа ўсё яшчэ няма дома. Ён працаваў прыкладна ў 30 хвілінах ад дому, і спатрэбілася яму каля 60, каб прыехаць назад. Праз некалькі гадзін, калі я спытала, чаму, ён сказаў, што спыніўся ў Тэск, каб узяць піва. Гэта скончылася для мяне вельмі дрэнна. Я ж страціла шмат крыві, кружылася галава, я ванітавала, і яму прыйшлося адвезці мяне ў бальніцу хуткай дапамогі. Да таго часу, як мяне выпісалі, было амаль 8 гадзіна вечара. На мінулым тыдні я сказала, што прыгатую яму яго любімы абед на дзень нараджэння, пра што ён нагадаў мне, калі мы былі амаль дома. Я сказала, што мне зараз не да гэтага, і ўсё, што ён хоча ўзяць у рэстаране на вынас, я аплачу. Ён сказаў сабе пад нос щось типу «каб яго». У арыгінале там было «for fuck's sake». А потым прамарматаў нешта накшталт «гэты трэш сённяшні сапсаваў мне дзень нараджэння». І ён так і не спыніўся, каб узяць нешта на вынас. Ён проста паехаў прама дадому. Ён паклаў нашого сына спаць, і я пайшла спаць. І я не ведаю, што ён зрабіў пасля. Я не бачыла яго. Сёння раніцай я яго таксама не бачыла, ён ужо пайшоў на працу. Ён не пісаў мне ўвесь дзень, ён вярнуўся дадому некалькі гадзін таму. Цяпер 20:40. Ну, тут рэальна, паходу, дзяўчына вельмі на эмоцыях пісала адразу. І ім маўкліва са мной абыходзіўся. То бок і там у арыгінале напісана, што ён яшчэ нейкі silent treatment зрабіў. Тыпу, што проста ігнараваў. У Польшы гэта называюць карачішом. Ну, вось. Я паспрабавала пагаварыць з ім каля гадзіны таму, але ён праігнараваў мяне, і я назвала яго ганебным. Ён ляпнуў дзвярыма спальні і зачыніў мяне ў ёй. З таго часу яго мама напісала мне паведамленне і сказала, што мне трэба набрацца цярпення, бо ён таксама пацярпеў страту. Яна не спытала, як я ці што-небудзь у гэтым родзе. Відавочна, што ён размаўляе са сваёй маці, але чамусьці не адкрываецца і не размаўляе са мной. Зараз я адчуваю сябе цалкам эмацыйна знядбанай. Маё цела прайшло праз эмацыйнае і фізічнае пекла. Я разумею, што мой выкідак адбыўся ў чортава нязручны для яго час, бо ў яго быў дзень нараджэння, ўсё такое. Я не ўпэўнена, што гэта гармоны прымушаюць мяне адчуваць сябе вар'яткай, але ці гэта вар'яцтва разважаць пра развод. Ці я гаўнючка за тое, што назвала яго ганебным. Цытуючы Адэль,
Divorce, babe, divorce. Divorce, babe, divorce. Ну, потому что, ну, это трэш просто. Гэта пізда. Гэта, ну... Бля, а люди потом такие, Сандра, ты такая переборливая с хлопцами, блядь, потому что я не хочу быть с кем-то таким. Реально. Ну, типу, у жанчыны выкідан. А чэл, мало таго, што ён не адразу такі, типу, ну, я, можа, прыеду, ну, калі гэта тэрмінова, ну, не ведаю. Ён па дарозе дадому яшчэ заехаў за півасам, потым яшчэ это самае вырашыў, калі ўжо адвёз яе ў лякарню, калі ёй было супер хуёва, ну, типу, ёй было відавочна супер дрэнна, і ён яшчэ такі, взагалі-то, ты мне павінна была яшчэ прыгатаваць кое-што. І такі яшчэ, это самае, зрабіў такую цацу-лялю, што, типу, ну, я не хочу з рэстарана, я хочу мой любімы абед, каб ты мне прыгатавала. Кошмар. Я шукаю, що А потым яшчэ і это самае, а потым яшчэ і ігнараваў яе наўмысна. І казаў сваёй маці, якая яна гаўнючка. Дзяўчата, табе не патрэбны такія стасункі. Не, ну гэта кошмар. У іх жа ж і так яшчэ маленькае дзіцё. Так, і пры тым, што у іх ужо ёсць адно дзіцё, і чэл, ну, типу, за ўвесь гэты час так не навучыўся эмпатыі, так і не навучыўся таму, што, ну, цела жанчыны ўвогуле падчас цяжарнасці праходзіць рэальна праз такі піздзец. Таму што там можа адбыцца проста ўсё, што заўгодна, аж да слепаты, блядь. Бля, у маёй знаёмай зубы павыпадалі падчас цяжарнасці. Што, блядь? Ну, не ўсе, але, ну, гэта, тыпу, такое бывае. Валасы выпадаюць, зубы выпадаюць. Ну, там пізда адбываецца рэальна. Я не хачу нават ведаць, што там можа адбывацца. Я таму я ненавіджу мужикоў, якія кажуць жанчынам, якія не хочуць нараджаць, тыпу, ну, нарадзі для мяне. Пачаў. Гэта не пасад схадзіць, гэта 9 месяцаў расціць у сабе чалавека. Да, і потым яшчэ і нараджаць, прычым вельмі балюча, і прычым проста балюча, это калі ты пашчасціць яшчэ. Таму што там рэальна можа быць столькі ўсяго, столькі наступстваў. Ну, прикиньте, блядь, 30 гадзін ляжаць, і з цябе вылазіць чалавек. 30 гадзін. Да. 30 гадзін, блядь, у болі проста праляжаць, і у цябе гэтыя схваткі там яшчэ, ну, блядь, карацей. Мужчына такого, гэта нават не мужчына, гэта проста смецце, якое трэба вынесці на сметнік і там пакінуць. І ўсё. Што? Дата подпіс. До речі, пра гісторыю, якая адбылася ў Польшчы нядаўна, пра жанчыну, якая зрабіла аборт. Карацей, жанчына, яны хацелі дзіцё, тыпу, яны планавалі цяжарнасць, усё, але аказалася, што там у іхняга дзіцёнка нейкая хвароба, і на такой яна стадыі, што там, ну, дзіцё, карацей, ламлівасць косці, вось, і яна ёсць на розных стадый, і ў іх была тая стадыя, калі, ну, там дзіцё, ну, там пізда. Там просто не варыянт, каб яно выжыла. Да, я ў паляцялцы, калі вучылася, мы праходзілі гэтыя ўсе хваробы, і ламлівасць косці — это просто жесть. Вось, так, і дзіцё, тыпу, у дзіця былі паламаныя ногі ўжо ва ўтробе ў маці. Так. Жесть. Ну і, карацей, і яна вырашыла ўсё ж такі зрабіць аборт, яна знайшла жанчыну, лекарку, якая зрабіла аборт, і цяпер у Польшы ў медыа проста адбываецца піздзец, таму што засуджваюць гэтую жанчыну, якая зрабіла аборт, засуджваюць яе лекарку. Самае, што проста для мяне гэта, ну, крывадушнасць нейкая, гэта ўвогуле піздзец, гэта тое, што людзі, у якіх такая хвароба, але іншай стадыі, яны пішуць, што з такой хваробай можна жыць, вось у мяне такая хвароба, і я жыва, і я удзячная, што мая маці не здецыдавалася на аборцію. І я просто думаю, ебать, боже, і вы прикиньте, вось, ну, good for them, як бы, але... Як жыць жанчыне, як яна хацела гэтае дзіцё, яна хацела нарадзіць, але яна вымушана зрабіла гэты аборт, і просто цяпер усе медыа на яе такія, ты, блядь,
Жесть Боже, просто. просто кошмар. Я кажу, жанчыны праз такое пекло праходзяць некаторыя, гэта просто Да. нейкі жах. І тут вось у гэтай, Реально. блядь, хацела дзіцё, Вы страцила, а мужик такі, типу, блядь, заеду за піўком, і яшчэ буду Ну. вымагаць, каб яна мне гатавала. Ебать. Ну, типу, я бачила просто гэтыя відосы у тыктоку, напрыклад, як жанчына вось калена толькі-толькі нарадзіла, типу, яе вось толькі прывезлі дадому з роддому, і яе муж такі адразу, типу, ну, що там, калі вячэра? І вона такая, типу, Bombastic side-eye. чел, ну, типу, я толькі што нарадзіла, можа, ты Так. там сабе щось там пагрэеш, не ведаю, можа, паўхажваеш, типу, за мной неяк трошечки, он такі, ну, ты ж ужо, типу, дома, ты ж ужо не ў лякарні, Так. типу, чаму ты не можаш прыгатаваць вячэру? Ну, блядь, я не ведаю, ну... Я Я тебе не ведаю. скину відос, мені сподобався недавно у тиктоку, трапіўся. Там, дзе дзяўчына патэліла маці свайго хлопца, бо ён не хацеў ён не хацеў памыць посуд. Ну, ось, і карацей, Жесть. дзяўчына патэліла маці свайго хлопца, каб сказаць, што ён не хоча памыць посуд. Казліна такая не дапамагае ёй, і прыехала маці. І памыла за яго посуд? Не, і яны здымаюць, типу, падыходзяць маці, а гэты чел, ён сидзеў у планшеце ці ў ноусе, уже не помню, на тэрасе. Ну, і яны адчыняюць дзверы балкона, ну, і ягоная дзяўчына, ці там жонка, кажа яму, што, типу, там, бэйб, давай, dishes, бла-бла-бла, і ён, ну, не хочу, хуё-маё, штосьці там адказвае. І ягоная маці такая, і ён просто такі. І карацей, яна пачала яго так ганяць, яна пачала на яго так крычаць, што ён не толькі посуд, трэба там посуд мыць, ён пайшоў, пачаў прыбіраць у зале. Просто, блядь, пачалося з аднаго і перайшло на іншае. Вот, і карацей, гэта такое, што так трэба. Жесть. Вось. Ну, увогуле такія жанчыны, якія кажуць, што, типу, я тебя не так выхоўвала, ну-ка пиздой дапамагай сваёй жонцы. Да. Вялікая павага ім. Да, реально. Тому что я вось просто бачу усе гэтыя відосы, читаю усе гэтыя гісторыі, і мне просто, разумееш, мне цяжка уявіць, што это праўда. Што типу некаторыя чэлікі могуць на поўным сур'ёзе вось так сябе паводзіць і не бачыць у гэтым праблемы. Ну просто, ну, дзе мазгі павінны быць, просто дзе хоць нейкія рэшткі, я не ведаю. Ну, типу, блядь, это ж твоя жонка, это чалавек, якого ты кахаеш. Шчасця, здароўя ім, конечно. Не ад усяго сэрца, але няхай... Я нават не ведаю, чаго ім пажадаць. Нічога, да, нічога не буду ім жадаць, просто, ну, блядь, народ, вучыцеся у эмпатыю. YouTube нас заблакуе. Да, народ, реально, просто вучыцеся у эмпатыю, калі ласачка, і не будьце долбаёбамі. Так, ну, гэтую жанчыну вельмі шкада. Яна Просто абсалютна жесть. тут ні ў чым не вінаватая. Абсолютно. І я зычу ім развесціся, і Да. каб адзінае, для чаго яны сустракаліся, гэта... Каб А ён... ў суме ні для чога. Каб ён грошы аддаваў каб ён на грошы дзіцёнка. грошы можна перарахоўваць проста Ну на так, рахунак. так. Всё. Сустракацца не абавязкова. Ну да. З такім гнойкім. Да. Ну, гэта кашмар. Бля, калі б я хацела нарадзіць дзіцё, і не дай Боже, я б яго страціла, і мой партнёр не сарваўся б з працы ў гэты момант, ну, я не ведаю, я б реально просто адразу пасля там гінеколага пайшла бы падала гэтыя паперкі ўсе на развод, бо навошта мне такі хлопец, які ў такі момант не побач са мной. Реально. Ну, щоб що. Яшчэ і папівасік такі, бля, чакай. Піва, Да, да. Там у бедронцы 12+12, блядь, дорогая, не могу сейчас. Трэба жубра купіць, трэба жубра, тэрмінова. Мне смешна, сітуацыя страшная. Абсолютно. Я кажу, реально, просто, ну, цитуючи Адель, просто divorce, babe, divorce. Ну, нічога больше не могу тут сказать. Просто бяжы ад яго. Потому что это абсолютно полный трэш.
Ось такий вердикт. Пум. Пум-пум. Ну що, погнали. Буду читати твою історію, як скончить хоча б цікавий. Ну ладно. А ти її прочитала? Ні. Буде сюрприз, сюрприз. Сюрприз, сюрприз. Добре. Другая історія. Давай. Ситуація складана, тому прошу набратися терпіння. Мне 45 гадоў, я мать-адзіначка, вучуся на дзённай форме ў каледжы і маю свой дом. Боже, я такая, вучуся ў каледжы і маю свой дом, і я такая так... Колькі ёй гадоў? 45. У канцы І мінулага... яшчэ і маці-адзіначка. Ну, Вучыцца ў коледжы і мае свой дом. у канцы мінулага года да мяне звярнуўся сябар, якому 35 гадоў, бо ён трапіў у вельмі цяжкае становішча. Яго звольнілі з працы, ён працаваў у IT. Ён вычарпаў свае выхадныя выплаты, severance package. Да, severance package. Package. Що гэта? Выхадныя выплаты. Ну да. А дапамога па беспрацоўі амаль скончылася. Я просто... Не, я просто... Мне цікаво, ну, Мне просто цікаво, колькі ён быў без працы, што ён айтишнік, ужо ўсе свае выплаты. Ну там было написано in tech industry, то бы гэта не абавязкова прям IT, можа электрык. Ну то бок... Это просто не моя гісторыя. Да, я Сандра яе пазычыла. Так. Ну добра. Тэрмін ягонай арэнды скончыўся ў канцы года, і ён не мог сабе дазволіць падоўжыць дамову. Таму я прапанавала яму пераехаць у маю хату ў працоўны пакой за $300 ў месяц, каб пакрыць выдаткі на камуналку, пакуль ён зноў не падымецца на ногі. Я таксама сказала, што ён заўсёды можа вячэраць разам з намі, калі я гатую, а я гатую амаль кожны вечар. І калі яму што-небудзь яшчэ патрэбна з ежы, я магу купіць гэта з прадуктамі, калі ён адправіць мне грошы праз Venmo. Як толькі ён пераехаў, пачаў працаваць у DoorDash. А потым уладкаваўся на паўстаўку дастаўляць піцу. Пакуль што ён так і не знайшоў паўнавартасную працу ў сваёй галіне. Мне здаецца, я зрабіла яму вельмі добрую прапанову, бо сэнс быў у тым, каб ён жыў з мінімальнымі выдаткамі і назапашваў грошы. Але замест таго, каб есці з намі ўдзельнічаць у куплі прадуктаў, ён прывык замаўляць дастаўку ежы, часам нават двойчы на дзень. Ён выдаткоўвае на фаст-фуд значна больш, чым я трачу, каб накарміць усю сям'ю. Я разумею, што ён дарослы чалавек, і я не маю права распараджацца ягонымі фінансамі, але з другога боку я іду на ахвяры, каб забяспечыць яму жытло. Я нічога надта за гэта не патрабую, але мне здаецца, што ягонае пражыванне тут першапачаткова базавалася на эканоміі грошай, а ён гэтага зусім не робіць. Дык ці буду я гаўнюшкай, калі скажу яму, каб ён перастаў замаўляць фаст-фуд і карыстаўся кухняй? Я думаю, што яна павінная проста яму сказаць: «Чэлік, давай ужо выпердалай». Камон. Ну, да. Ну, або так, або реально выконвай дамову пра тое, што ты реально шукаеш працу, а не проста, што ты уладкаваўся там кудысьці на паўстаўкі, кудысьці яшчэ на паўстаўкі, і выдатковаеш гэтыя грошы фактычна цалкам на ежу. Ну, то бок, яна-то яму дае, яна яму шмат рэальна чаго запрапанавала, а ён у адказ просто такі, типу, вось я ўжо так прыстроіўся на цёплае мястэчка і буду рабіць, што хачу. В прынцыпе, все нормально. Ну, типу, гэта просто супер недальнаглядна, і мне здаецца, просто супер непаважліва да жанчыны, якая сапраўды, не гледзячы на тое, што яна маці-адзіначка, напэўна, хутчэй за ўсё яшчэ і працуе, яшчэ і вучыцца, і яшчэ і гатуе увесь час.
що яна яму запрапанавала ўсяго за $300 жыць у яе, а там яшчэ это самае было пазначана, што яны жывуць у Осціне у Тэхасе. Ну то бок наколькі я ведаю, Остын гэта даволі вялікі бляха горад, то бок ну там павінна быць высокая арэнда, так што $300, мне здаецца, это прям ну супер танна, то бок ён проста ну карыстаецца ёй з усіх бакоў. Я лічу, што ў такіх умовах можна сабе спакойна нават за месяц адлажыць грошай, каб ужо з'ехаць. Ну, за 2, то гэта прямо вось так. Ну Як бы ты працуеш там на паўстаўкі, там штосьці сабе падрабляеш, цябе кормяць, і ты плаціш усяго лишь $300 за арэнду. ну да. Як бы чэл. Тым больш у цябе яшчэ і ёсць веды, то бок ты прапрацаваў у сваёй галіне там, ну калі ёсць 45, то яму падазраю, там здаецца было напісана яму 35, щось такое. Ну карацей, это не тое, што это падлетак, які ведаеш там год папрацаваў і такі ну всё, запал скончыўся, ўсё такое. Ну тыпу я так разумею, што это чалавек, які даволі доўга прапрацаваў на сваёй прафесіі, які мае нармальны досвед і мае дастаткова ну навыкаў, каб знайсці сабе працу. А ў Амерыцы знайсці працу тэхнічную нейкую, тэхналагічную, ну это ну там да халеры ўсяго. То бок тыпу чэл, у чым твая праблема проста? Чаму? Я вельмі не люблю сама сядзець у кагосьці на шыі. Я пасля таго, як закрылі нашу рэстаўрацыю і была вымушана пазычыць грошы ў матулі, таму што я свае грошы пазычыла нашаму шэфу, і ён мне дагэтуль не аддаў усе грошы. Ніхера А сабе. гэта было ў жніўні. Жэсць. А сёння красавік. Ужо амаль што Канец канец. красавіка. Ой, у якім жніўні? Я яму пазычыла у ліпені. Яшчэ раней. Ну да. Но ён мне дагэтуль усё не даў, таму мне прыйшлося пазычыць грошы ў сваёй маці, а праз тое, што была пізда абсалютная з працай, і я жыла проста, ну... Ой, прямо цяжка было, так я дагэтуль не аддала ёй усёй сумы. І я прямо, мне ж хуёва з гэтым, я ненавіджу быць камусьці вінная штосьці. Ну, Вось, і калі у людзей, калі яны проста такі, ну, робяць вось такі выбар, як бы, ну, ты реально, ты можаш это выбор. Так, ты, ну, можаш эканоміць. Прычым, табе нават самому не трэба гатаваць. Реально. Гатуюць для цябе, просто давай грошы на ежу, і ўсё. Сапраўды. Вось. Гэта настолькі, ну, для яго выйгрышная сітуацыя, так. І ён усё роўна выбірае проста страждаць нейкай хуйнёй. Ну, это просто кошмар, я таких людей не паважаю. Просто фу-фу-фу. Я і не разумею ў першую чаргу, і, адпаведна, не паважаю. Ну, некаторым просто зручна. Былі ў мяне такія знаёмыя таксама, але я пра іх раскажу, думаю, ужо в наступнай сваёй гісторыі, якую буду чытаць. Бо там таксама гэтыя гісторыі будуць дарэчныя. Магчыма, бо я там уже не помню до конца. Я, якая перакладала перад пачаткам выпуску, запісу, просто такая ля-ля-ля, я уже не помню. Ну, там штосьці такое было. Што паробіш? Ладно, давай чытаць маю другую гісторыю. Прыкладна 3 гады таму я расстаўся са сваім былым. Ён не быў нейкім жахлівым чалавекам, але я была няшчасная. Ён быў апантаны відэагульнёй і рабіў ёй вельмі дзіўныя рэчы, і ў нас амаль не было інтымных адносін, і ён не хацеў нічога з гэтым рабіць. Мы паступова ператварыліся проста ў суседзяў па кватэру. Мне не хапала грошаў на асобнае жыллё, але я ведала, што калі не сыйду, то проста застануся там вельмі надоўга. Я звярнулася да сваякоў з просьбай пусціць мяне пажыць на месяц-два, пакуль я прыдумаю, што рабіць далей. Усе адмовілі. Таму я нейкі час жыла ў машыне. А это, дарэчы, у некаторых месцах, наколькі я ведаю, нават нелегальна. Чамусьці. У Польшчы, дарэчы, таксама хіба не можна. Да? Ну, я просто калі не магла знайсці сабе кватэру і гугліла розныя варыянты, то штосьці такое чытала. Я вось не разумею, ну, такую чаму. Трэба на спецыяльна вызначаных месцах, ёсць або спецыяльныя нейкія такія паркоўкі, дзе ты можаш паставіць сваю прычэпу. А так, каб проста жыць. Ну, проста ў машыне паспаць. Чаму не разумею?
Якая вам, Калі вы ведаеце, напішыце ў якая каментарях. вам нахрен розніца? Да, напишите, калі ласка. Вось, усе сваякі адмовілі, таму што ў маёй сям'і вельмі цэніцца прынцып паднімай сябе сам, без дапамог, сам адказвай за свае памылкі і рашэнні. Таму я не была здзіўленая. Лакальных сяброў, да каго можна было б звярнуцца, у мяне таксама не было. На шчасце, праз некалькі месяцаў мая школьная сяброўка Пенні вярнулася ў горад і запрасіла мяне стаць яе суседкай па кватэры. І вось дзе я цяпер. А цяпер да самога канфлікту. Лол. Там так проста і было напісана. Моя маці спытала мяне, што я планую рабіць у жніўні, бо яны спрабуюць сабраць усю сям'ю ва Фларыдзе на сямейнае свята. Яны ўжо зрабілі рэзервацыі, разлічваючы, што я таксама прыеду. Але яшчэ даўней Пенні папрасіла мяне дапамагчы ёй з рамеснымі кірмашамі, якіх у яе штогод 10-15 штук. Гэта для яе вельмі важна. Яна прадае цудоўныя ўпрыгожванні і кераміку. Я з радасцю пагадзілася. Я сказала маці, што ў мяне ёсць ужо пляны на лета, і я не змагу прыехаць. Яна раззлавалася і спытала, якія справы могуць быць важнейшымі за паездку ў Фларыду. Я патлумачыла, чым буду займацца, і яна насмешліва адказала. Яна сказала, што гэта, магчыма, апошні раз, калі ўсе будуць разам з намі, бо некаторыя і нашымі некаторымі старэйшымі сваякамі. І што ў мяне няма ніякога пачуцця сямейнага абавязку. Раптам з'явіўся гэты сямейны абавязак ехаць у Фларыду і бачыцца з людзьмі, якія не дапамаглі мне ў самы цяжкі момант. Я хадзіла на сямейныя вячэры, а потым ехала спаць у машыне на паркоўцы Волмарта, і ніхто нават не звярнуў увагі. Я нагадала пра гэта маці, і яна адразу ж сказала, што менавіта мае ўласныя дрэнныя рашэнні прывялі мяне да жыцця ў машыне, і што яны не былі абавязаныя цешыць мяне, бо я дарослая жанчына. Я адказала, што гэта працуе ў абодва бакі. Яна назвала мяне дробнай і капрызнай. Я паклала трубку. Потым мне патэлефанавала сястра і запыталася, у чым мая праблема, чаму я трымаюся за даўнія крыўды і як гэтая паездка павінна была стаць перазагрузкай для сям'і. Я ведаю, што, магчыма, больш ніколі не ўбачу некаторых сваякоў, калі не паеду. І вось таму я сумняваюся, ці я проста ўсё яшчэ трымаю боль, ці я маю права так рабіць. Ці я сапраўды гаўнючка за тое, што не еду на сямейную сустрэчу і выбіраю сваю суседку. Ну, я б у такой ситуації таксама не поїхала. Ну да. Ну, типу, я не ведаю. Тут трошечки реально складаная ситуация, тому что яна там написала, что гэта реально их сямейный принцип, і яна, типу, не была здзіўленая, што ніхто ёй не дапамог, тому що кожного, типу, рабі за сябе, типу, сам. Типу, дапамажы сабе сам. Хаця, бля, гэта вельмі дзіўна, тому що, а на халеру тады ўвогуле сям'я. Ну. Типу, калі ты просто ўсё робіш сам, калі ты не можаш ніякой падтрымкі, дапамогі ад іх чакаць нават, ну, прынамсі, падтрымкі на словах, тому що яны ўсе просто сказалі, типу, ну, сама виновата. Мне здаецца, што такі прынцып норм можа быць, але ў сітуацыі, як бы, ну, усё рабіў у сваім жыцці сам, у тым сэнсе, што я не ведаю, мы не будзем табе дапамагаць, там, збіраць грошы на вучобу, не будзем дапамагаць табе з працай, ці яшчэ што-небудзь. Але калі чалавек застаецца реально, ну, типу, без дома, ебать, ну, прабачце, што калі я нарадзіўся, не купіў сабе будынак. Прабачце, што у 2006 замест того, каб купляць дом, я быў у першым класе. Ну, реально, як бы, ну, яна ж адкульсьці, як бы, выйшла ў жыццё. У тым сэнсе, што яна дзесьці жыла, пакуль яна была малой. Дарэчы, да, у яе ёсць, напэўна, сямейны дом. Так, чаму яна туды не магла вярнуцца? Вот і факт, проста яна такі, пиздуй і не вяртайся. Ну, гэта хворае нешта. Я кажу, я б не паехала таксама на яе месцы, і нават калі у вас такі прынцып у сям'і, я б усё роўна пакрыўдзілася і сказала б нахер. Ну, ось, да, напэўна, так, тому що, ну, зноў ж такі, нават яна там пісала, што прынцып, бляха, ну, яно працуе ў абодва бакі. Што, калі вы не хочаце мне ніяк дапамагаць,
але пры гэтым чакаеце, што я прыбегу да вас па першаму ж клічу там у іншы штат, я так разумею, то, ну, блін. Притым, што я так разумею, што на квіткі таксама там ніхто не збіраўся скідвацца ёй. Типу, ну, просто мы зрабілі рэзервацыю там нейкую, ну, давай ты таксама павінная прыляцець, прытым, што дзяўчо жыве у машыне, у яе, напэўна, няма ніякіх заашчаджанняў, і, ну, типу, ну, разбірайся, як ты до нас прыйдзеш пешкі, мабыць, я не ведаю, ну, типу, на што яны разлічвалі просто, ведаючы, што є такая сітуацыя, і такія, типу, го до нас, у нас адкрытое тусе, ну, Не, гэта кашмар, я не уяўляла проста жыць у такой сям'і, неяк увогуле яны ж там маніпулявалі, што вось, можліва, гэта апошні раз ты пабачыш сваіх Да, яны яшчэ зманіпулявалі, што это магчыма апошні раз, калі ты ўбачыш сваіх старэйшых сваякоў. А яны што, выпарацца, тыпу, пасля гэтай... Чаму нельга іх асобна потым наведаць? Можа, яны памруць пасля гэтага. Можа, у іх таксама сямейны прынцып такі, што калі хтосьці адзін не прыязджае на сямейную сходку, то каросці его забіваюць. Ой, не, гэта жах. Я б не змагла жыць у такой сям'і, у сэнсе, што, ну, не падтрымліваць стасункі. У мяне такая сям'я, што я кажу, ну, у мяне матуля зробіць усё проста магчымае і немагчымае, каб мне дапамагчы. Ну, вось у нас таксама усе адзін з аднаго гарой проста стаяць. Або, ну, прынамсі, словам, ну, хоць штосьці, але я атрымаю падтрымку. Ну, так. Але вось так, тыпу, what the fuck. Ну, реально. Камон. Ну, я на баку дзяўчынкі, сапраўды. Я таксама, здачудавання. Ну, таму што реально. Не пабачыцца ніколі больш з гэтымі людзьмі, калі не прыйдзе, ну і слава богу, нават заявлен, пока. Якая праблема? О, я пра гэта таксама скажу, наступная свая гісторыя. До забачэння, от пердольчыча адэмня. Ну, приблизно так. Ну, карацей, я не ведаю. Ну, это, бляха, американские семьи, американские ценности. Я не ведаю. Каштоўнасці, это ж цікаво. Думаешь, у нас таких нема? Думаю, у нас таксама хапае. Я не ведаю, мне здаецца, просто у нашай культуры больш распаўсюджана неяк так, што ўсе калектывам, тыпу, кагалам усё робяць. Там скот за табой. Волосы тебе лезут. Здорово. Коти! Привет, мой холёсик. Привет, мой бубочка. Всё, пошёл. Ну, такие дела. Ой, что у нас, да, что у нас больше принято ўсё кагалам неяк рабіць, што, ну, просто, тыпу, асабліва ў беларусаў, мне здаецца, апошнія гады тым больш. У нас неяк больш развітая вось салідарнасць, што адзін аднаму трэба дапамагаць. Мне здаецца, на сем'і это таксама распаўсюджваецца. Ну, прынамсі, хацелася б верыць. Ну, тыпу, Хвілінка падзякі беларусам. Да. Добрая, вялікая душа. Да, дзякуй Богу, што мы з вами беларусы. Да, і то, што мы існуем. Ну, просто сапраўды, мне здаецца, у нас больш падтрымлівальская нейкая культура. Ну, можа. Што больш неяк нават незнаёмых людзей мы неяк больш падтрымліваем. І нават не просто словам, а рэальна справамі нейкімі. У нас ёсць узятыя рысы, я шмат пра гэта узгадую, магчыма, нават мы тут пра гэта размаўлялі, пра тое, што рэальна у нас у беларусаў ёсць такая рыса, што ты можаш быць сам, тыпу, па грудзі ў гаўне, але пры гэтым, калі у кагосьці там нейкая праблема, ж ты ўсё роўна, тыпу, сабярэшся і дапаможаш. Што гэта з аднаго боку вельмі міла, а з іншого, канешне, вельмі нездарова да сябе самого, але не ведаю. Так, мы з тобой пра гэта размаўляем. Ну, вось. Ну, карацей, не ведаю, што тут яшчэ можна дадаць. Вось такая сітуэйшн. Дзяўчо шкада. На гэтай сумнай ноце мы пераходзім да наступнай гісторыі.
Я са сваім хлопцам 1,5 гады. Праз некалькі месяцаў мы пачалі жыць разам. Усё было добра з выключэннем таго, што ён вельмі нервовы і часта перадумвае. Я прымаю яго такім, які ён ёсць, але часам у мяне ўжо не хапае сіл. Напрыклад, ён раз'юшыўся, бо мне напісаў калега з працы, хаця я яму пра гэта адразу сказала. Потым, праз некалькі месяцаў, ён пачаў перапісвацца за маёй спінай з сяброўкай з былой працы. І калі я сказала, што мне прыкра, што ён схаваў гэта ад мяне, таму што я адчувала сябе эмацыйна здраджанай, ён сказаў, што я істэрычка, і таму ён нічога не казаў. Ён заявіў, што паколькі я адказала на тое паведамленне, ён не робіць нічога дрэннага. І так, нічога страшнага там не было, але смярдзела крывадушнасцю, і я пачынаю перажываць, што гэта не адзіная размова, і ён нешта выдаліў. Апошнім часам ён паводзіць сябе дзіўна. Хутка ўсплываюць словы пра расстанне, пра што я нібыта потым моцна шкадуе. Ён у гневе кажа, што калі б мы рассталіся, ён бы на імгненне пашкадаваў аб гэтым, але потым перажыў бы гэта. Ён быў на маім утрыманні некалькі месяцаў, бо страціў працу. Ён таксама мае дзесяткі тысяч даўгоў. Яго пошукі працы занялі так шмат часу, бо ён вельмі выбарча ставіўся да прапаноў. Нібыта гэта была ягоная справа, але з ростам крэдытных адсоткаў, здавалася, варта было б пайсці хоць на якую працу, нават на некаторы час. Ён працуе толькі па начах каля тыдня. Пасля сварак, у якіх ён гаворыць гадасці, ён можа, як ні ў чым не бывала, спытаць, ці не пазычу я яму грошы, хоць мы добра ведаем, што я, напэўна, ніколі больш гэтыя грошы не ўбачу. З таго часу, як я даведалася, што ён перапісваўся з той сяброўкай, ён ставіцца да мяне холадна. Як быццам я зрабіла нешта не так. Ён часта мяне прыніжае і потым кажа, што нічога страшнага са мной не робіць, і гэта тычыцца літаральна кожнай спрэчкі. Нават калі ягоныя словы выклікаюць у мяне такі гнеў, што мяне ванітуе, я плачу і дрыжу. Я думаю, што калі ён бачыць мой страх, гэта яго яшчэ больш заводзіць. Я адчуваю, што ён зусім страціў да мяне павагу. Ён кідае ў мяне словы накшталт поспехаў у пошуку таго, хто будзе з табой мірыцца. Пазней ён прыносіць прабачэнне, і ўсё ў парадку. Я яго вельмі кахаю, але адчуваю, што гэта нікуды не дзенецца. Мне страшэнна балюча, і я не ведаю, што рабіць. Я сама сябе не разумею, чаму я не магу проста адпусціць. Хацелася б перастаць плакаць перад ім, паказаць яму, што я магу з гэтым справіцца, каб ён пачаў паважаць мяне. Але я баюся, што гэта занадта позна. Я не ведаю, што рабіць. Ці ёсць шанец, што яго стаўленне да мяне зменіцца. Калісь ён не быў такім. Пасля аперацыі, якую я перанесла некаторы час таму, ўсё ішло добра. Прынамсі, я так думала. Мне балюча, што ён паводзіць сябе як два розныя чалавекі ў залежнасці ад дня, і становіцца ўсё толькі горш. I'm too stunned to speak. Divorce, babe, divorce. Ну, Гэта проста пиздец. у Чэліка я падазраю, што яго або нарцысічны, або біполярны нейкі разлад. Я думаю, нарцысічны. Ну да, таму што калі ён сам паводзіць сябе як гаўнюк, калі ён сам это самае пачынае прад'яўляць ёй праз тое, што піша нейкі калега, калі яна яшчэ і папярэдзіла яго, ну, тыпу сказала яму, патлумачыла, хто гэта, а сам піша нейкай іншай дзяўчыне, прычым я так і не зразумела, адной ці некалькім? Адной, тыпу, ён перапісваўся з нейкай сяброўкай з былой працы. Окей. Ну, ўсё роўна, тыпу, калі ён сам перапісваецца з нейкай іншай дзяўчынай, гэта, ну, вось чыста, што ён сам тыпу робіць штосьці, за што як бы намагаецца прынізіць сваю партнёрку. Ну, гэта класіка аб'юзу просто. Ну да, і потым яшчэ это самае кідае такія выразы а-ля, ну, тыпу, поспехаў у пошуках і ўсё такое. Ну, это просто это настолькі кніжкавы, мне здаецца, вось рэальна як па падручніку прыклад нейкага татальнага эмацыйнага аб'юзу, што рэальна. Яна яшчэ там у каментах пісала, што яна баіцца, што яна больш такога не знойдзе, і я такая... І слава Богу! Ось, і я кажу, girl, гэта будзе шчасце для цябе, калі ты больш такога не знойдзеш. Там настолькі нізкі бар-мінімум, што амаль што кожнаму хлопцу ў свеце будзе лёгка яго пераскочыць. Рэальна. Гэта проста нейкі трэш. Жэсць. Там яшчэ штосьці такое было. Пра утрыманне, вось тое, што я казала, што я скажу наступную гісторыю. Так, у мяне проста быў таксама такі знаёмы, які вельмі доўга шукаў працу. Гэта былі часы ковіда. Вось, і жытло ім ён жыў з дзяўчынай, і жытло ім аплачваў
аплочвалі бацькі гэтай дзяўчыны, з таго, што я ведаю. Мне было б вельмі незручна ў такой сітуацыі, і я б бралася абсолютна за любую працу, як я, ў прынцыпе, і рабіла, я шукала што-кольвек проста, а хлопец сидзеў на дупе роўна і проста перабіраў. Типу, у жабку, я в жабку. Жабку. Боже. Типу, у цябе ніякой працы няма. Ну Камон, да, ідзі хоць на якую. За реально. цябе плоціць бацька тваёй дзяўчыны, нават не жонкі, дзяўчыны. Камон. Вось. І, ой, ну там увогуле былі хворыя стасункі, канешне. Ну, я чую. Можна расказваць і расказваць. Вось. Окей. Але сітуацыя абсолютна хворая. І, ну, вось я кажу, зноў ж Потым таки, мне што я скажеш, просто... Добре, я потом расскажу яшчэ гісторыі Окей. па-за кадрам. Окей. Або вы можете заданаціць нам $100, і мы вам покажем. Со списом имен. Так. Похвилинно. Усё пра ўсіх раскажам. Жоўтыя злівы. Да. Да. XOXO. Gossip Girl. Вось. І гэта проста, ну, типу, я не разумею, як можна сидзець без працы і яшчэ перабіраць, Ну куды да. ты пойдзеш. Вось у такой сітуацыі. Я разумею, я таксама цяпер, калі шукала працу, я таксама перабірала, але, ну, у мяне быў хоць нейкі доход, Ну так. хоць нейкі мінімальны, хоць штосьці мне атрымлівалася, типу, там назбіраць, таму я магла сабе дазволіць яшчэ трошкі паперабіраць. Яшчэ трошкі, ладно, потым я ўжо пачала такая, ну добра, закіну сваё рэзюмэ яшчэ вось сюды, типу, я б туды не пайшла працаваць, але гэта яшчэ не найгоршае. Типу, я такая трошкі пачала паніжаць сваю планку, але як бы, ну, я пачала яе паніжаць, таму што, ну, я разумею, што я не знайду такую працу, Ну да. на якую я заслуговую, якую я магла атрымаць яшчэ там год назад. Таму што я ведаю, што рынак працы пайшоў па адным Шалее. месцы, так, і, ну, трэба неяк выжываць. Ну да. Вось, а чалавек сидзеў просто, ну, працы пиздец няма, таму што гэта быў ковід. Ну, мы просто, мы Ну ўсе да. тады засталіся без працы, таму што мы працавалі ў гастраноміі, а гастраномія такая, Ну да. бай. Вось, і типу, ну, хоць куды-небудзь, хоць нейкую копейку, ну, камон. Да. Ну, карацей, тут ситуация просто... Кастрация. Ситуация, кастрация мужская. Ситуация кастрация. Без этого это может быть у нас особной рубрикой. Треба намаляваць асобную ты самую перабівачку ситуация кастрация. Як суды перасуд, только ситуация кастрация. Бля, может, треба было шоу так назвать. Ну так, не, ну у нас шоу не усе дрэнныя людзі мужыкі. Ну да, так что... Але мы можем просто рабіць такі бліц, ведаеш? Да. Бліц таких короткіх гісторый. Да, ну просто рубрика. Вось стабільна по одной гісторыі, это вось ситуация кастрация. Ну, в прынцыпе, так. Ведаеце, мужчыны такія, што з гэтым не цяжка. Ну, блядь, ну мы не виноваты, ну калі реально так шмат хуйні робяць, ну, пацаны, это ваша адказнасць. Сорі, мы тут як бы нічым не можем дапамагчы, акрамя таго, як указаць на ваши памылкі. Реально. Господи, когда мне недавно чел писал, як женщины себе шукаюць партнёра, ну, яны там перебираюць, я хочу, каб ён быў добры, чтоб ён там... Ён там добра зарабляў, чтоб ён там, ну, типу, якасці нейкія пералічваюць. Недавно, блядь, чарговы мужик, вось, написал мне прыкладна, ну, вось, яны, в принципе, у одной категории шукаюць. Я шукаю прихожую, с пригожими волосами и приемным голосом. Это был конец. Я такая... Гэта, напэўна, не я, тому што я не хочу быць з мужчынам, які шукае сабе жанчыну, дзяўчыну па такіх якасцях, тому што гэта не якасці, гэта, ну, ты, блядь, шукаеш сабе што? Ён сам не ведае. Ну, пригожая, ну, клас. Што яшчэ яна можа быць тупая, як, блядь, пробка? Ну да.
Типу, ён просто, ведаеш, ён спачатку шукае па крытэрыях, што яму патрэбна прыгожае, а потым, да, прыгожыя валасы. Бля, вось это, дарэчы. Ну, тут я магу, прынамсі, магу зразумець, ёсць нейкі, тыпу, разлік на нейкі, ну, на нейкую перспектыву, прынамсі. А тут чэл спачатку такі, тыпу, блін, ну я хачу, каб яна была прыгожая. І ён знаходзіць сабе прыгожую, а потым такі, блін, яна не шчырая, блін, яна не те самае, яна мне здраджвае, блін, яна, з ёй няма пра што размаўляць. Капец. Да, блін, а як так атрымалася? Давайте дапаможам Дашы зразумець, як жа так атрымалася. Можа, таму што трэба нармальна, блядь, шукаць сабе партнёраў? Maybe. Просто, ну, просто думка. Просто думка. Так, ну і ў гэтай сітуацыі таксама, што я магу сказаць, гэта што я спадзяюся, што яны ўжо рассталіся. Калі не, то я спадзяюся, што яны расстануцца, таму што дзяўчатачкі, не будзем у такіх стасунках, калі ласка, господі, дзе хтосьці пільнуе, што вы там, куды вы там, каму пішаце, перапісваецеся. Блядь, колькі вы паведамленняў адправілі, а якой гадзіне, я не ведаю, ай-яй-яй-яй, ну што гэта? Калі вас абражаюць, калі вось гэтая кара цішынёй яшчэ робіць. Фу, паважайце сябе. Я вось у каментах нядаўна перапісвалася, не помню, што гэта быў за пост такі, штосьці, нейкая дзяўчына спыталася, тыпу, меркаванне дзяўчат, якім здрадзілі, і яны прыбачылі здраду, ці вы шкадуеце, як там было, ля-ля-ля-ля. З усіх каментаў быў толькі адзін камент, дзе дзяўчына напісала, што яна прыбачыла здраду, і яна не шкадуе, і яны дагэтуль з гэтым хлопцам, але яна напісала, што той хлопец, ён сам, тыпу, запрапанаваў змены, і ён сам змяніўся, і ён сам пачаў рабіць крокі, каб яна, тыпу, пабачыла, што, ну, рэальна яму можна давяраць, што ён не хоча, каб гэта паўтарылася. Вось, абсалютна ўсе іншыя каментары былі пра тое, што яны пашкадавалі, што гэта было таго не варта, бла-бла-бла-бла-бла-бла, што сапсавалі ім псіхіку. Бля. І я там напісала вось дзяўчатам пра тое, што, бо там была размова адна пачалася, вось, і я там улезла таксама падтрымаць дзяўчыну, якая сказала, што трэба проста навучыцца паважаць сябе, навучыцца любіць сябе больш, тыпу, вось за ўсіх гэтых хлопцаў. Да. Я бы лёгка вельмі сказаць, вядома, але сапраўды трэба над гэтым працаваць, і я вось зразумела, нават вось тым хлопцам, які той вось з дзіцём. Ну, мы раставаліся у вельмі хуёвых, тыпу, стасунках, і мне было вельмі цяжка з ім расстацца, я пряма, для мяне гэта быў вельмі балючы крок, але яму проста не пашчасціла, што я тады пайшла ў тэрапію, і я пайшла... Яму не пашчасціла. Я проста пайшла, я нарэшце, тыпу, трафіла на добрую спецыялістку, якая мне падпасавала нарэшце, тыпу, і пачала нарэшце вось тэрапія ў гэтым кірунку працаваць. І проста, ну, мне было ультра цяжка, я, тыпу, я не хацела расставацца, я там спадзявалася потым, што мы яшчэ сойдземся і ўсё такое, але проста маё вось гэтае нейкае ўнутранае я, яно ўжо проста, тыпу, мая павага да сябе настолькі вырасла, што я зразумела, што я так далей не магу. І я проста вось праз боль, праз слёзы, але я з ім рассталася, таму што я разумела, што я не магу, тыпу, я ўжо паважаю сябе настолькі, што я не магу сабе дазволіць так ставіцца да мяне. Я разумела, што калі мы сойдземся зноў, то мы зойдземся толькі пры ўмове, што ён пойдзе на тэрапію, і гэта будзе ягоны крок, і, ну, што я пабачу, што ён гэта робіць для сябе, а не для мяне, што проста, щоб я там адпердулі вообще, і ўсё. Вось, і то не факт, што вы былі далей разам. Вось, але кажу, вось, гэтая дэцызія проста расстацца, яна сама выйшла з мяне натуральна. Я проста, я пра гэта не задумвалася, проста ў моманце, вось мы сварымся, і я такая, не, ну, не, всё, канец гэтаму, гэта проста канец. Я калісьці прачытала 10 цытату такую, што
я кахаю цябе, але сябе я кахаю больш. Ну вось. І вось з такім падыходам трэба быць у кожных стасунках, трэба ў сябе быць на першым месцы. І Так. тады будзе лягчэй скончваць гэтыя стасункі, калі яны хуёвыя, калі вам робяць боляча, тому што, ну, вось такі пиздец, калі цябе проста з гаўном змешваюць, а ты яшчэ ідзеш у жаночую суполку і пытаешся: дзяўчаты, як вы думаеце, ці можа што-небудзь змяніцца, ці можа я там рыдаю, я там рыгаю ад таго, як мне хуёва. Не, трэба было ўсё гэта кінуць яшчэ на самым пачатку, яшчэ калі яно толькі-толькі пачыналася. Ну, як Не толькі ты пачынаеш заўважаць гэта. Так. Адказ просто не. Калі ты прыйшла з такім пытаннем да іншых людзей, не, ён не зменіцца. Калі ён сам не сказаў: бля, шосьці я тут, ой-ой-ой-ой, нейкія ў мяне нездаровыя паттерны, нешта я хіба аб'юзер, блін, я такім быць не хачу, я іду ў тэрапію. Окей, можна штосьці яшчэ пачакаць, паглядзець, як гэтая тэрапія пойдзе. Але калі, як бы, чэліку норм, як бы, увогуле я заўважыла, што многія дзяўчаты, як бы, праблемы, якія з'яўляюцца ў іхніх стасунках праз хлопцаў, то іх намагаюцца вырашыць дзяўчаты. Ну да. Дзяўчаты ідуць у розныя суполкі, яны ідуць да сваіх сябровак і такі: як мы можам вырашыць гэтую праблему? Да. Блядь, А тым замяні часам хлопец хлопца. такі: пу-пу-пу-пу-пу. Так, Як так. добра Як жывецца. я магу яму дапамагчы? Як вось, а што я магу зрабіць, каб вось расстацца? Усё, пока, блін. Ну, это таму што сацыяльнае выхаванне такое, Так, што дзяўчат заўсёды Сіндром ратаўніцы проста ў вучаць. кожнай другой, Да, блін. мне спадабалася, як ты сказала, жанчына рэабілітацыйны цэнтр. Вось Ну. гэта вырошчваюць проста з самого дзяцінства, каб кожная жанчына была рэабілітацыйным цэнтрам. І для іншых, і для мужчынаў, і для іншых жанчынаў, і для дзяцей, і для старыкоў, і для ўсіх проста, абсалютна для ўсіх. Так. Ну, карацей. Недавно... Але пры гэтым, каб не мала ніякой улады. Вядома. Каб прымала рашэнні. Як это можна дапусціць вообще, пиздец. Жах. Мне вельмі яшчэ недавно спадабалася, мне знаёмы пісаў, знаёмы, які вось сказаў пра тое, што мне трэба жанчына з прыгожым голасам, і Боже. ведаеце, вось гэта маніпуляцыі такія, калі ты не можаш знайсці сабе жанчыну, і ты перакладваеш адказнасць на жанчын за гэта. Вось ён пісаў, што типу ён там хацеў бы там дзяцей, ля-ля-ля-ля, сям'ю, тыры-пыры. І такі нібы не абасраў, але ўсё ж такі вось адчуваецца гэта яго несо такі: я так зайздрошчу вам, жанчынам, вось вам нічога ад гэтага жыцця не трэба. Жыццё? І я такая: нам трэба проста не тое самае, што табе. Ну да. Ну, камусьці трэба тое самае, што і табе, а камусьці не трэба. Не паверыш, жанчыны розныя. Да. Камусьці трэба таксама сям'ю і дзяцей, камусьці трэба кар'еру, а камусьці трэба, я не ведаю, пайсці ў лес, блядь, збегчы ад усіх мне. Да. Столькі жанчын і столькі проста розных жаданняў. Чэл, камон. Ну, это вось вельмі, дарэчы, небяспечны званочак, тому што так і народжваюцца інцэлы. Я вось толькі хацела сказаць, што гэта вось тупа, блядь, інцэл-момант. Да, што это тупа потым ператвараецца ў тое, што чэл проста думае, што ён там пуп зямлі, і што ўсе жанчыны яму павінныя, і тое, што у яго не атрымліваецца знайсці жанчыну, гэта віна жанчын, а не тое, што ён гаўнюк, якога жанчыны тупа не хочуць. Таму што, ну, проста паводзіць сябе як гаўно. Так. Так, а прычым чэл на самым пачатку выдаваўся норм. Ну, типу, такі, звычайны, нармальны, типу. Потым як пачаў, вось мне зайшла тэма такая ўжо бліжэй там стасункаў нейкіх, у сэнсе не нашых, а проста, ну, як бы ён, магчыма, щось там хацеў, але я адразу казала, што не. Але ж некаторыя мужчыны такія: а можа. Вось, і калі ўжо пачаліся вось гэты размовы, то я проста такая... Серьезно, ён пісаў мне так
праз дзень, бо мне так здаецца, што ён чытаў мае адказы, і было такое адчуванне, што ён думаў проста яшчэ там суткі такі што б яшчэ адказаць. І ён вось я ж бачу, што паведамленне прачытанае, і вось праходзіць там дзень, і ён зноў працягвае гэтую тэму. Я такая і я вось тупа такая думаю, ну ладно, ўсё, ну не адказвай. І тут он херак такі праз дзень мне піша зноў, і я такая Уявіце, зноў. чакаць дзень, проста сотні, абдумваць, што адказаць, каб выдаць нейкі чарговы крынж. А мужчынам і уяўляць не трэба. А мужчынам уяўляць, ну яны не ведаюць, што яны крынж выдаюць, у гэтым праблема. Яны проста думаюць, што ўсё заебісь. Праблема ў тым, што яны думаюць, што ўсё норм. І ніхто ж ім не скажа. А нават калі скажуць, яны не павераць жа. Яны скажуць, што это ты нейкая ёбнутая. Да, такія дзелы. Ось, давай апошнюю гісторыю на сёння ад мяне. Ой, это таксама будзе класная гісторыя, мне вельмі падабаецца. Мне 22 гады, і ў мяне ёсць старэйшы брат, якога клічуць Джэйкаб. Яму 25 гадоў. Джэйкаб сустракаўся з дзяўчынай па імені Камі. Ёй было 24. І яны сустракаліся каля 1,5 года. Гады. Полутора гадоў. Каля полутора... Года і 5 месяцаў. Да. Каля года і 5 месяцаў. 6. Прабачце, 6. Я забыла, што до 12, не 10. Да. Яны сустракаліся прыблізна год і 6 месяцаў. Яны пазнаёміліся яшчэ ў школе, але пачалі сустракацца толькі на другім курсе каледжа. Джэйкаб расстаўся з Камі ў дзень святога Валянціна. Підарас. Excuse me. Вырвалася, да. А падарунак хаця б прынёс? Ну, это быў падарунак, я так разумею. Добра, успамінаючы маіх некаторых былых, то гэта быў бы сапраўды падарунак. Да, ты зразумееш потым, чаму падарунак. Расстаўся з ёй на дзень святого Валянціна, бо збіраўся на 3-й год паехаць вучыцца за мяжу і не хацеў падтрымліваць адносіны на адлегласці. Плюс сказаў, што хоча паэксперыментаваць з іншымі людзьмі. Калі Камі вельмі перажывала праз расставанне, яна была вельмі мілай і было цяжка глядзець, як моцна яна пакутавала. Калі брат вярнуўся за мяжы, ён быў у роспачы ад таго, што Камі працягнула сваё жыццё і ўжо сустракалася з іншым. Ён спрабаваў аднавіць адносіны, але яна ўжо была незацікаўленая. Ён нават хацеў проста сябраваць, але яна разарвала сувязь і больш не размаўляе з ім. Джэйкаб быў прыгнечаны амаль увесь 4-й год і нават некаторы час пасля, пакуль не пазнаёмся са сваёй цяперашняй дзяўчынай Мэндзі. Але цяпер Джэйкаб пастаянна параўноўвае Мэндзі з Камі. Калі Мэндзі нешта робіць, што яму не падабаецца, ён адразу кажа: «Камі так ніколі не зрабіла». Ён пастаянна гаворыць, што Камі была каханнем усяго яго жыцця і што ён ніколі не павінен быў яе адпускаць. Гэта ўжо стала штодзённасцю. Ён просіць Мэндзі апранацца як Камі, размаўляць як яна, ён нават прымусіў яе пафарбаваць так жа валасы. Гэта ўжо выглядае як нездаровая апантанасць. У нядзелю мы былі на сямейным барбекю, і Джэйкаб прывёў сваю дзяўчыну Мэндзі, цяперашнюю. У нейкі момант яна пайшла ўзяць піва, а Джэйкаб паглядзеў на яе з пагардаю і сказаў: «Камі б такое не піла». У мяне тады ўсё ўнутры згарэла. За апошні год, што яны разам, я пастаянна чую, як ён папракае і параўнуе сваю дзяўчыну, якую сам кінуў. Я сарвалася і крыкнула на яго: «Замаўчы і пакінь дзяўчо ў спакоі. Камі цябе не хоча, і ўжо даўно. Мэндзі іншы чалавек. Забудзь пра былую і паводзь сябе як дарослы, ты паводзіш сябе як поўны ёбала». Пасля маіх словаў Джэйкаб раззлаваўся і сышоў. Я падвезла Мэндзі дадому. Маці кажа, што я была занадта жорсткая з ім, бо Камі была яго першым каханнем і такое цяжка перажыць. Тата лічыць, што я павяла сябе дрэнна, бо зняславіла яго і Мэндзі перад усёй сям'ёй і сябрамі, што мне варта было пагаварыць з ім асабіста, а не публічна. Джэйкаб кажа, што я вяду сябе як сволач і цяпер адмаўляецца са мной размаўляць. Адзіныя, хто падтрымліваюць мяне, гэта сама Мэндзі, некаторыя сямейных сяброў і цёткі. Таму я прашу дапамогі збоку. Я сапраўды была гаўнюшкай у гэтай сітуацыі. No, ты не была гаўнюшкай, блядь, просто што? Бацькі? Какого хуя? Какого хуя вы не вучыце сваіх сыноў быць адэкватнымі? Я не ведаю. Зняславіла. Так можа не рабі хуйню, якая цябе будзе зняславляць.
больш за ўсё зняславіў ён сам сябе Ну, сваімі реально. паводзінамі. Гэта ведаеш, як гэтыя хлопцы, якія робяць нейкую хуйню і потым кажуць: «Толькі не распавядай нікому», ці там Да. абражаюцца, калі хтосьці даведваецца пра тое, што яны рабілі нейкую хуйню адносна цябе. Так можа не трэба было яе рабіць? Ну Як бы, да. Прыкол то ў тым, што яны ведаюць, што яны робяць хуйню. Яны ведаюць, што гэта дрэнна, але пры гэтым працягваюць гэта рабіць. Ну, шо. Шо. Вось адзіны, хто ў гэтай сітуацыі, мне здаецца, больш-менш, тыпу, гэта тата, таму што ён сказаў, што яна менавіта публічна это зрабіла, варта было яму, тыпу, сам-насам зрабіць заўвагу. Тыпу, тут я магу яшчэ пагадзіцца. Тыпу, гэта сапраўды можа быць непрыгожа. Але, ну, это проста быў такое, тыпу, як у моманце, што яе рэальна ўжо проста это настолькі давяло, што, ў прынцыпе, я магу яе зразумець. Магчыма, калі калі мой брат бы так паводзіўся, я б таксама яму такая, тыпу, чэл, блядь, shut up. Я думаю, што магчыма, калі б яна казала яму гэта сам-насам, то гэта проста неяк не ўплывала. Ён бы проста такі на-на-на-на-на. Бо, тыпу, Дарэчы, ведаеш, да. калі Можа публічна, быць. то яны як бы больш сведкаў і ўсё такое, і гэта як бы Ну і больш больш уплывае. уплывае на адчуванне сораму проста. Так. Больш як Ну. бы даходзіць. Але праблема ў тым, што бацькі на яго баку, і гэта толькі пагаршае сітуацыю, таму што, ну, ж працягне проста сябе паводзіць так з Мэнді, а яна этого абсалютна не заслугоўвае. Першае каханне, пиздец. Калі б Да. мне трэба было пад маё першае каханне ўсіх сваіх наступных хлопцаў падганяць, я б заебалася. Хлопцы бедныя заебаліся б хадзіць да фрызьера, да цырульніка, да, я не ведаю, крам па адзенні і гэтак далей. Не, ну просто это сапраўды ўжо выглядала як супер нейкая хворая рэч, Ну так, гэта ненармальна. што не проста это самае ён быў апантаны, а тое, што ён яшчэ і дзяўчыну прымушаў станавіцца падобнай да той дзяўчыны. Так, уже знайдзі адразу падобную, хаця б не будзе так Ну да. падазронна. Ну да. Ну і Усё равно будзе, але Ну, конечно, будзе, але проста сэнс яшчэ ў тым, чаму я сказала, што падарунак, што, ну, тыпу, уяві, калі б яны засталіся разам, ён бы працягваў нейкую хуйню такую вытвараць. Так што, ну, блін, проста, ну, карацей, з той першай дзяўчынай Камі, понятна, ён не рабіў такога, таму што яна і была яго першым каханнем. Але добра, што ён сам, тыпу, выйшаў, тыпу, ведаеш, як смецце само сябе выкінула. Яна ўжо, тыпу, ведаеш, проста moved on і with her life і пайшла сабе шукаць іншых нейкіх чэлікаў і знайшла. Ну, тыпу, ўсё. У яе жыццё склалася, а чэлік сядзіць такі, тыпу, бля. Прытым, што рэальна там нават капсам было напісана, што ён жа сам яе кінуў. Я думаю, прыйшоў час зрабіць падарунак Мэндзі. Я не кажу пра нейкі фізічны. Ці прапанову. Можна зрабіць прапанову расстацца. Да. Да. Можна таксама купіць шарыкі, вось усё гэта вельмі прыгожа зрабіць. У рэстаране, калі так хочацца пампезнасці. Блин. Бля, гэта так ахуенна гучыць. Да, я цяпер кого-нибудь так кінуць. Я цяпер таксама пра гэта пачала задумацца, а чаму людзі так не робяць? Ну. Это гучыць так весела. У якога-нибудь уёбка проста. Да. Он такі, а ты такая... Bye, bitch. Расстанешся са мной? Гэта як некаторыя робяць гэта. Я бачыла, як дзяўчына святы пра... запрасіла хіба ў кіно, там, тыпу, аля, тыпу, на дзень народзінаў свята для свайго хлопца хацела зрабіць, і там запрасіла ці то ў кіно, ці сама зрабіла пакой, тыпу, з праектарам. Вось, і усе думалі, што там зараз будуць міленькія фотачкі і гэтак далей. Уся сям'я сядзіць, сябры, а яна ўключае, а там тупа ягоная перапіска, як ён ёй здраджваў, тупа скрыншоты. Happy birthday. Охуенно. Бля, вот это, конечно, было б классно. Потому что я вось чула пра вечарыны, тыпу, калі пасля разводу уже, тыпу, калі ўжо
людзі развяліся, што яны потым там могуць арганізоўваць нейкія вечарынкі, але каб аформіць прапанову развесціся пад нейкае свята, блин, это гучыць реально супер весел. Я не ведаю, это чомусь так прикольно. Так, кайфово, так што Так, ну вось. Мэнді, трымаем кулачкі. Да, трымаем реально кулачкі за Мэнді, каб... Ну, Мэнді можа сама арганізаваць такое свята Ну, просто. так. Яна сама яго можа просто так запрасіць, такая, типу, давай разыдземся. У мяне, дарэчы, быў хлопец, у якога быў нейкі кінг на гэтым, на калготкі ў сетку. Okay. А я тады ўвогуле не любіла калготкі ў сетку. Я цяпер полюбіла, ну, але толькі ў такую вялікую сетку. А тады прямо... Я ўвогуле калготкі хіба не носіла. Не ведаю, не помню. Вось, а ён прямо такі, ну давай, ну, яго прямо нейкае гэта было. І калі мы рассталіся, ён пачаў сустракацца з іншай дзяўчынай. Я просто помню той момант, як яна пачала прыходзіць да нас увесь час у гэтых, калі мы працавалі ў адным месцы, увесь час у гэтых калготках. Але там увогуле была horror situation. Абсолютно чалік. Я, прычым, я за сябе не тое, каб могла тады добра яшчэ пастаяць, я такая была трошкі сапля, але ўсё роўна такая паддалася трошкі на аб'юз, але ўсё ж такі мы рассталіся. Гэта было маё найлепшае расставанне, таму што я не могла, тыпу, сабрацца вось у кулак і расстацца з ім, таму я нажалася проста як скатыняка. Прыйшла да яго на працу, рассталася з ім. Але я была ўжо ў такім стане, што я пра гэта забывала, пакуль я ішла ў туалет і падымалася назад, таму я падымалася назад і расставалася з ім яшчэ раз. У выніку я з ім расставалася за ноч некалькі разоў. Я потым пайшла ў іншы бар, сидзела там, і ён таксама пасля працы прыйшоў у гэты бар. І ты яшчэ раз рассталася. А гэта быў бар, дзе мы раней працавалі разам. І я яшчэ сиджу, і нашым сябрам, які тады былі на працы, кажу, пиздец, прыйшоў, і ён нават да мяне не падыходзіць. І як можна з ім быць стасунках? Ты што гэта за хлопец? І я што раблю? Зноў з ім расстаюся. Але галоўнае, што мы рассталіся. Як гэта было? Гэта ўжо іншая справа. Але галоўнае, што рассталіся. Типу не тады ўсё ж такі, вы потым яшчэ просто Не, рассталіся. Ладно. Так. Ну яна. А з той дзяўчынай, то яны сустракаліся, і ён пряма так нармальна на яе прысеў. Так сама, жыў яе ў хаце, і яна здымала пакой з іншымі дзяўчатамі, і гэтыя дзяўчаты кажуць, алё, ну, як бы, хай ён хаця б на рахункі скідаецца, бо ён жыве практычна ў нас, на што ён казаў, у мяне пакой у гэтым акадэміку, у, як ён па-беларуску, господі? Інтэрнаце. У мяне ў пакой у інтэрнаце, я за яго плачу, я нічога плаціць не буду, я там жыву. І ён такі, чэл, ты там жывеш, ну, можа, 3 дні на месяц. Астатні час ты сидзіш у нас. Реально. Я такі... Ну так або, блядь, трэба сидзець дольш у інтэрнаце, або реально пераязджаць уже туды. Ну, ёбан Там былі бобан. яшчэ розныя гісторыі, Так, там, але я і конечно, так уже тут напиздела, так што яго да. многія могуць пазнаць, так што... Больш не буду. Ну ладно, потым раскажу. І так класна было б зрабіць падкаст пра маіх былых. Да. Для спонсоров за... Да. Реально. $200. Ну І- так, і гэта сам- я рэпутацыю чалікам падпорчу, так што, ну, там многія людзі могуць іх пазнаць. Таму $200 гэта будзе замала. Ну да. Хто ведае, можа, мне потым позов прыйдзе до суду. Прыйдзецца яшчэ грошы на гэтага правніка Ну да, выдаваць. да. Так что, да, трэба больш. А хаця не, пачакай, без імёнаў, калі, Конечно. то тады што правнік скажа? Ну, Так, а конечно. ну, Калі так ты гэта пра просто- цябе? Ты хочаш усяму свету цяпер прызнацца, што гэтая гісторыя пра цябе? Ну Падумай да. пра гэта. Мгм. Ну, ты ж просто про свой досвід Так, рассказываешь. там імёнаў няма. Хто ведае ты гэта ці не? А калі Да. пойдзем да суду, то ўсе даведаюцца. Да. Чтоб ты з маей хатулькі не змываў.
Блядь, слава, скажу же тобі, ще не було, хто біде, блядь, може, потім з'їдала. Вона була його найлепшою сябровкою, бо ти тоді не довідувався б ніколи, що не збиває. Боже, реально. Як це партнер in crime. Да. Ой, боже, я рыдаю. О май гад. Ой, Так, кайф. прикольний могло бути подкаст. Да. Конець! Все, то мы записались. Сподіваюся, що все добре, гучно. Да. Ой, большое- чутно. И что не придется ничего переписывать. Да, Айда мы. Донатьте. Плиз. да. Калі не данаціце, прынамсі, калі ласка, расказвайце сябрам, дзяліцеся, Распаўсюджвайце так. так, дзяліцеся спасылкамі, рабіце рэпосты, лайкайце, пішыце каментары, подписывайцеся на канал і скідайце нам таксама свае гісторыі, каб нам было цікавей, каб мы чыталі нашыя беларускія, а не нейкія там заакеанскія. Дзякую вам шчыры за прагляд. З вами былі Сандра Наста. і Жужа. І Жужа, яка вже заснула. Так, бачите, як Жужі комфортно, що вона вже спить з нами. Хоч ми тут і кричимо, і сміємося, і чухаємо її, а вона все одно спить у отрубі жорстким. Ось. Так що- Сподіваюся, наш подкаст не дзейнічае так на вас. Ні, що ми, ну коли людям комфортно вельми. Ну, то це ж цудовно. Ну, принаймні, яны доглядаюць до конца тады, тому що я Ну да. і відос просто таки скончується, YouTube такі, доглядай до конца, алгоритмы. Да. Так що можете спати під наші відоси. Ми дозволяємо. Так, подписывайтесь на наши соцсеточки. Да. І до зустрічі у нових відосиках. Пока! До побачення! Я не розумію, що відбувається. Бубочка наша. Так добре. Боже, бідний пёсик.